Прывітанне, з вами Михаил, і гэта працяг лекцыяў пра супольнасці. Зараз будзем разглядаць, як будуюцца межы супольнасці, навошта гэта, і ўсё, што круціцца вакол з'явы супольнасцяў. Вось, напрыклад, навошта гэтыя межы, навошта гэтыя межы, гэта першае пытанне, якое задаецца тымі, хто даследуе супольнасці і тых, хто стварае. Перш за ўсё, межы ствараюць ідэнтычнасць. Мы можам адрозніць вось мы супольнасць ад яны, хтосьці іншыя. Іншыя могуць быць іншыя супольнасці ці грамадства. Вось. Другое, таксама мяжа дае магчымасць зразумець, што мы можам, што мы не можам і што мы не хочам. Вось гэта таксама вельмі важная кампанента. І для пабудовы гэтых межаў важна разумець супольнасць праз такіх два назовём падыходы, две кампаненты. Першая кампанента гэта кампанента інтэлектуальная, і другая кампанента гэта кампанента фізічная. Пачнем з другой, таму што яна больш зразумела будзе слухачу. Фізічная кампанента значыць не толькі нейкі фізічны аб'ект, але тое, што мы можам назіраць вачыма. Вось гэта мы можам назіраць тых самых удзельнікаў, людзей, мы можам назіраць пэўныя рэсурсы гэтай супольнасці, якія, вы ведаеце, могуць быць там шмат рознай градацыі, сімвалічныя рэсурсы, веды супольнасці, матэрыяльныя рэсурсы і гэтак далей. Вось. І таксама гэта могуць быць пэўныя дзеянні. Дзеянні могуць выражацца праз транслятар, форму дзейнасці, у якой супольнасць становіцца бачнай для іншых людзей, і праз нейкую руціну, штодзённую руціну супольнасці, дзе удзельнікі супольнасці паводзяць сябе натуральна. І вось гэта руціна, гэта таксама у пэўным сэнсе фізічная з'ява. Фізічная з'ява. Вось. А зараз перайдзем да другой кампаненты, гэта інтэлектуальная з'ява. Інтэлектуальная з'ява трохі, яна не бачна, але яна заўсёды прысутнічае ў супольнасці. Ось. Для інтэлектуальнай можна аднесці каштоўнасці, мэты. Вось этот сам працэс самавызначэння, пра які я ўжо распавядаў у папярэдняй лекцыі, значыць, будзе дзесьці тут. І таксама у пэўных рэсурсах. Напрыклад, з сімвалічных рэсурсаў мы можам взяць слоўнік супольнасці ці гісторыі супольнасці, гісторыі калектыўныя і гісторыі індывідуальныя. Вось. І праз гэтую інтэлектуальную кампаненту і, у прынцыпе, і развіваецца найбольш межы супольнасці, таму што мы ведаем, што ёсць, напрыклад, фармальная арганізацыя, у якой ёсць нейкае там афіцыйнае членства. У супольнасцях падобнага механізму можа і не быць, і хутчэй за ўсё няма. І таму пытанне, а як супольнасць вызначае, дзе яна пачынаецца і дзе яна заканчваецца? Вось яна вызначаецца праз гэты інтэлектуальны кампанент, калі людзі пачынаюць мысліць сябе ўнутры супольнасці. Вось мы памятаем, што самавызначэнне можа быць індывідуальным і можа быць калектыўным. Індывідуальнае гэта калі я станаўлюся часткай супольнасці. Я прахажу праз разуменне мэтаў супольнасці, я іх магу прыняць, я іх прымаю часткова ці прымаю цалкам. Я прахажу праз разуменне свайго месца ў супольнасці, я хачу быць у самым цэнтры, я хачу быць удзельнікам, ці, магчыма, я не хачу быць у супольнасці, я застануся толькі на перыферыі, вось у прыхільніках. І калектыўнае вызначэнне супольнасці, калі супольнасць саманазывае сябе, супольнасць вызначае, як яна будзе дзейнічаць і робіць першыя крокі да гэтай дзейнасці. І вось гэта разуменне межаў супольнасці праз інтэлектуальную кампаненту, яно насамрэч і тое, што і вызначае нашу разуменне супольнасці. Бо, вядома, можа нейкі прадстаўнік супольнасці хадзіць са значкай, ці з цішоткай, ці з нейкімі эстэтычнымі элементамі. Дарэчы, эстэтычны элемент — гэта фізічная кампанента, бо мы можам бачыць, напрыклад, прадстаўніка нейкай субкультуры. Вось. А інтэлектуальная — гэта працэс мыслення, калектыўнага мыслення. І я вось вам у адной з сваіх першых лекцый казаў, што для стварэння супольнасці неабходна два чалавекі. Вось для стварэння вось гэтай інтэлектуальнай кампаненты супольнасці неабходна мінімум два чалавекі, таму што іх трэба памысліць разам. Вось. А для фізічнай кампаненты дастаткова аднаго. І ў гэтым, дарэчы, можа ўзнікаць памылка тых, хто хоча ствараць супольнасці.
супольнасці. Яны як бы збіраюць усю фізічную кампаненту і забываюць пра інтэлектуальную. Да? І вось мы маем шмат гісторый, калі супольнасць як бы знікае, а стваральнік застаецца, і што далей. Да? Ніхто как бы не застаўся ў гэтай супольнасці. Да? Вось я прыведу прыклады пару вось гэтых супольнасцяў, бо вось гэтыя кампаненты, яны насамрэч даволі натуральна прысутнічаюць у любой супольнасці. Ну, возьмем, напрыклад, вікі-супольнасць, да, Вікіпедыя. Вось для таго, каб стаць яе часткай, што вам трэба? Вам трэба, як кажуць вікіпедысты, проста напісаць штосьці у Вікіпедыі, пакінуць свой след, да? Ці пакінуць нейкі контент там, у выглядзе фота, відэо, там, нейкіх схемаў. Але для таго, каб яго размясціць, вам трэба зразумець правілы гэтай супольнасці, прынцыпы гэтай супольнасці. І вось гэта пачынаецца ваша мысленне. А магу я пад гэтымі правіламі размясціць гэты контент? Да? Вось гэта першы прыклад. Да? Вось дзеянне, да? У вікі гэта напісанне, вы зрабілі, гэта бачна, гэта матэрыяльныя кампаненты, да? Інтэлектуальна гэта прыняццё гэтых правілаў, да? Станаўленне часткай чаго-небудзь. Вось. Ці, напрыклад, іншыя. Гэта лятучы універсітэт, які я вось узгадваў, дарэчы, у сваёй кнізе пра яе трошкі пазней. Гэта такая супольнасць, якая заклікана пабудаваць ідэальны універсітэт, да, вось, у Беларусі. І ў чым як бы гісторыя атрымаецца, каб стаць часткай лятучага універсітэта, неабходна што? Неабходна вывучыць мову, на якой размаўляюць удзельнікі гэтай супольнасці, і напоўніць яе нейкім зместам. Дык вось, вывучэнне гэтай мовы, да, гэта па сутнасці вось гэта назовем інтэлектуальныя кампаненты і напаўненне чымсьці, да, калі вы хочаце напоўніць мысленне чымсьці. А ўжо дыялог, да, калі вы уступаеце ў нейкую камунікацыю з іншымі удзельнікамі, гэта фізічная кампанента, да, дыялог бачны, дыялог вось можна, дарэчы, сняць на камеру. Вось гэта, што я хацеў вам распавесці пра межы супольнасці. Да. Я падсумую, што межы супольнасці насамрэч гэта вельмі важная вось такая з'ява ў супольнасці, бо мы вызначаем і сваю ідэнтычнасць унутры, і тое, што мы можам, хочам ці не хочам і не можам. Да? І другое, тое, што праз вось гэтыя две кампаненты атрымліваецца як бы канструяванне супольнасці, якую мы можам убачыць, ці якую мы можам прадставіць у сваёй памяці. Ось, на гэтым усё, і будзем працягваць у наступнай лекцыі.